Вітаю ўсіх яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і калі ў папярэднім нашым стрыме разам з Ірынай Сідорскай мы глядзелі на падзеі ў свеце праз гендерную прызму, лінзу, то зараз з нашым госцем мы будзем глядзець на гэтыя падзеі, на іншыя падзеі, на ўсё, што адбываецца наўкол, праз гістарычную лінзу ці прызму, таму што у нас у гасцях кандыдат гістарычных навук и палітычны аглядальнік Евген Красулін. Добрый день, спадар Евген. День добрый. Спадар Евген, як это не дзіўна, але мы з вами, ну, дзіўна там, хотя я таксама здзівіўся, калі вы так прапанавалі узяць за асноўную тэму сённяшняй нашай размовы тое, што адбываецца ў Іране. Ну, думаю, ну што ж вот гісторык, якія паралелі, якія, так бы мовіць, урокі з тых, што адбываецца падзеяў сёння ў Іране, можа перанесці на беларускую глебу, ну і ўвогуле нешта там вот запаралеліць гісторыю з сучаснасцю, Беларусь з Іранам і вот Лукашука з Красуліным. Але все ж таки, чаму вы вырашылі звярнуцца да іранскай тэмы, апроць таго, што гэта актуальная на сёння тэма? Ну, я, уласна кажучы, пра гэта даўно казаў і ў нашых этэрах, і ў іншых этэрах, і коментах, і публікацыях, што, уласна кажучы, беларусам вось дзеля таго, каб у нас быў поспех нейкі ў далейшым, каб у нас атрымалася пабудаваць нашу дзяржаву, нашу краіну, у першую чаргу трэба прызнаць сабе. Вось найвялікшая праблема беларусаў, што яны дагэтуль сабе не прызналі. А дзеля таго, каб прызнаць сабе, трэба ў першую чаргу прызнаць навакольны свет. Вось што мы ёсць суб'ектамі гэтага навакольнага свету. Для нас гэта вельмі так нечакана, не, скажем так, незвычайна, бо мы ж яшчэ савецкіх часоў так прызвычаіліся ўсё пра навакольны свет атрымліваць праз што там, міжнародная панарама, так, праграма «Время». Вось там нас вучылі з Москвы, як трэба глядзець на навакольны свет, як яго разумець. Ну і мы прызвычаіліся паціху, што ось ёсць мы, беларускі там недзе на перыферыйцы. Не, канешне, мы ў цэнтры свайго універсуму, толькі акрамя нас гэты універсум ніхто не складае. А дзеля таго, каб у тым ліку адэкватна сабе ацэньваць, трэба глядзець усё ж такі на тое, што адбываецца навокал. Вось калі мы будзем глядзець на сабе выключна, у нас просто не будзе вось таго неабходнага матэрыялу, каб яго прааналізаваць і зрабіць высновы на будучыню. Што мы, скажем, можам зрабіць так, каб нам не было потым пакутліва балюча ад таго, што мы зрабілі. Вось увесь свет нам прадстаўляе гіганцкі просто стос інфармацыі, матэрыялаў для параўнання, для аналізу, для нейкіх высноваў, дзеля таго, каб мы вучыліся на гэтым прыкладзе, і каб мы не рабілі памылкі, ну, скажем так, іншых. Ну і зноўку, дзеля таго, каб мы нарэшце прызналі сабе часткай гэтага свету, што мы ў ім існуем. І заадно прызнаем і свет, што ён таксама існуе і можа быць як небяспечным для нас, так і вельмі карысным. І вось калі браць канкрэтна сітуацыю ў Іране цяпер, тут жа, уласна кажучы, увесь набор нашых, не ведаю, там, мараў, плянаў, забабонаў, гіпотэзаў, як мы павінны рабіць дзеля таго, каб жыць зноўку эфектыўна і нарэшце пабудаваць краіну, у якой жыць будзе комфортна, нашу краіну. Так, мы ўжо так доўга вандруем па гэтым свеце, што ўжо варта зрабіць выснову, што свая краіна гэта лепш за ўсё. Самае бяспечнае месца для існавання беларусаў. І якраз Іран вось і дае гэтыя магчымасці. Тут вам і вонкавыя сілы, так, на якія шмат хто з нас разлічвае. Тут і масавыя пратэсты, тут, скажем так, дзеянні партызанскіх вызвольных сілаў, там, ці не зусім партызанскіх войскаў уварвання, так, курды. Усе ж глядзяць, кажуць, там, ледзь не ў кожнай публікацыі, якая прысвечана іранскай тэме, прыгадваюцца курды, як вось такая чароўная сіла, якая прыйдзе і парадак навядзе. Вось, так што мы можам паглядзець на гэта ўсё і скласці сабе такую стратэгію, якая б дазволіла абыходзіць нам усе яміны, ведаць, што вось туды ісці рызыкоўна, туды не трэба савацца, а вось
гэта можна паспрабаваць, але каб паспрабаваць, трэба, скажем так, подключыць вось такія ресурсы, якія у нас ёсць, а заодно і паглядзець, якія ресурсы у нас ёсць, а якія ресурсы ёсць у наших праціўнікаў. І ў выніку мы атрымаем, уласна кажучы, ну больш-менш асэнсаваную карціну будучыні, на якое мы можем арыентавацца ў пабудове тых жа стратэгій. Але давайте вось спадар Евген, вось менавіта пра вот это перспектывы будучыні звернем увагу, того что мне цікава ваше бачанне, якія можа быть перспектывы развіцця далейшага падзеяў у тым рэгіёне, і что самое галоўнае, вот ваше бачанне і гэта як яно можа паўплываць на Беларусь. Вось зноўку перад тым як перайсці да разгляду будучыня, тут некаторыя такія даволі не ведаю сумненькія разважанні пра метадалогію, так, вывучэння будучыня. Не будзем уже лезці там у тэарэму Байесу і гэтак далей, но можна казаць, што кожны новы досвед ён нараджае новую рэальнасць. Вось калі паглядзець тое, што пісалі аналітыкі пра магчымыя не ўварванне, магчымыя удары па Іране ў восень 25-го году, это моцна адрозніваецца ад таго, што пішуць цяпер аналітыкі наконт гэтых удараў, наконт таго, як далей гэта ўсё будзе развівацца. Так што тут наконт прадказання будучыні справа такая слізкая даволі, вельмі лёгка ткнуць потым прадказальнік пысай куды-небудзь у непрыемнае месца, бо, маўляў, не спраўдзілася. А не спраўдзілася, бо існуе вельмі шмат, вялікі набор фактараў, якія ўздзейнічаюць на рэальнасць. І пралічыць усё немагчыма. Там у любым месцы можа ўзнікнуць касяк, любы там, незалежна нават ад чалавечых сілаў і не толькі чалавечых. І ў выніку ўсё пойдзе зусім іншым шляхам. Но тым не менш, вось тое, што ёсць у нас цяпер, можа дазваляе казаць, што будзе у будучыні, хаця б у некаторых варыянтах. Так, вось шэраг кірункаў, якіх могуць пайсці падзеі ў Іране. І тут зноўку мы можам выкарыстаць тое, што нам дае гісторыя. Хаця б такія варыянты, як вайна ў Іраку, вайна ў Афганістане і 12-дзённая вайна мінулага году, так, якая звязана з ударамі па тым жа Іране. І вось што мы бачым? Мы бачым, што можна, выкарыстоўваючы тэхналагічную перавагу, і не толькі тэхналагічную, арганізацыйную, маральную перавагу перад праціўнікам, за адзін дзень захапіць краіну. Там за адзін дзень гэта, канешне, так утравана, но правесці за тыдзень-два аперацыі наземныя, разграміць войскі. Прычым войскі, памятаеце, так, сітуацыю ў Іраку, там жа здаваліся проста дывізіямі гэта ірацкія войскі. Вось, жадаючы таксама пазбавіцца свайго тырана Саддама Хусейна. Але гэта прывяло да таго, што, абапіраючыся на, па-першае, разнастайныя этнічныя меншасці, тыя ж курды, абапіраючыся на тыя структуры сілавыя, якія былі ўтвораны за часам рэжыма Саддама Хусейна, Баас у першую чаргу, здолелі апаненты вось гэтага ўварвання заходняга правесці і арганізаваць, скажем так, сваю барацьбу за свае інтарэсы, і гэтыя інтарэсы падчас не тое, што там дасягнення палітычнай улады, а проста ўнясення хаосу. Вось хаос у рэгіёне, тое, што дапамагае, можа, не столькі гэтым самым самім удзельнікам і арганізатарам гэтага хаосу, колькі іх саюзнікам па планеце, па вось гэтым клубе дыктатараў. І гэта дазваляе дзейнічаць на нервы заходнім урадам, дэмакратыям, Злучаным Штатам, Еўропе і гэтак далей. І заадно, мець там нейкія свае прэферэнцыі, выжываць у гэтай сітуацыі таксама, мець нейкую перспектыву, вось зноўку талібы, пасля разгрому Талібану ў пачатку 2000-х, пасля атаку 2001 году, яны здолелі пагарнуць сітуацыю на свой бок, на сваю карысць. І вось падчас першай кадэнцыі Трампа, зноўку звернем увагу, зусім не Байден быў арганізатарам таго, скажем так, даволі хаатычнага вываду амерыканскіх войскаў з Афганістану, які мы назіралі ўсе.
а менавіта Трамп падпісаў гэтыя пагадненні, якія Байден мусіў выконваць, талібы здолелі вярнуць сабе ўладу. Яны, канешне, змяніліся, яны зрабілі пэўныя высновы, но тым не менш яны прыйшлі да ўлады, і цяпер, скажем так, свет ідзе да прызнання іх. І калі ўзяць вайну 12-дзённую мінулага году, ось першае, што мне, якія асацыяцыі ў гісторыі выклікала гэтая вайна, гэта паход Калігулы на Брытанію. Можа, хто, не ведаю, чытаў «Жыццё 12 цэзараў» Гая Светонія. Вось там апісана, як Калігула сабраў войска, пайшоў на Брытанію, дайшоў да праліва, загадаў яго сечы мечамі, потым загадаў збіраць марскія чарупкі на беразе, казаў, што гэта даніна заваяванага акіяну, і з трыумфам вяртаўся ў Рым. Вось так і тут. Пабамбілі 12 дзён, сказалі, што ўсё, ядравая праграма знішчана, уся, скажем так, магчымасць вытвараць ракеты знішчана, балістычная. Мы перамаглі. У той час, як аятолы крычалі ў Іране, што перамаглі яны. І дзіўная рэч, калі ядравая праграма была знішчана тады, адкуль тады ў Ірана у пачатку 2026 з'явілася столькі урану, што яго можна было хуценька пераўтварыць у узброены ўран. І давялося вось зноў наносіць удары. І вось тут зноўку паказвае, наколькі складаная сітуацыя, вось гэтыя міжнародныя гульні ў вайнушку, што адрознівае рэчаіснасць ад тых уяўленняў, якія ёсць, ну, скажем, у часткі нашага грамадства, у часткі нашых палітыкаў. Мы ж рэгулярна чуем, так, што вось утвараем вызвольнае войска, і будзе нам шчасце. А тут якраз Іран дэманструе, што, па-першае, удары па кіраўніцтву і па вайсковых базах і іншых аб'ектах не абавязкова адразу прыводзіць да перамогі. Наадварот, ускладняе будучыню. Па-другое, што нават вынішчэнне кіраўнікоў не дае плёну. Ось, скажем, у Венесуэле Мадуру прыбралі, но Дэлси Родригес, так падаецца, больш-менш паслухмяна, хоць зноўку вось гэты закон пра амністыю для палітычных зняволеных. У нас чамусьці перакананы народ, што ўсе выйшлі на свабоду, не выйшлі, там 500 чалавек як мінімум яшчэ сидзіць, прычым з іх пададзеных міжнародных арганізацый і нацыянальных венесуэльскіх праваабарончых арганізацый чалавек так 400 увогуле не падпадаюць пад вызначэнне гэтага закону аб амністыі, то бок яны просто застануцца сидзець. Вось, так што нават калі прыходзіць шоўкавы новы кіраўнік, які там падпарадковваецца нейкім вонкавым загадам, не значыць, што гэта прыносіць шчасце народу. Плюс яшчэ там эканоміка, но гэта мы пакуль не кранаем. Дык вось мы глядзім на тыя падзеі, якія разгортваюцца ў Іране, і, скажем так, тыя прагнозы, якія тычацца Ірану, і ўжо можна казаць, што вонкавае ўварванне, яно нават такіх эканамічнай вайсковым пляне моцных дзяржаў, як Злучаныя Штаты і Ізраіль, не дазваляюць адразу вырашыць праблемы. Наадварот, павялічваюцца гэтыя праблемы. Тут, канешне, і пра ахвяры грамадзянскія можна прыгадаць, як удар па гэтай школе дзяўчат. Невядома, колькі там ахвяраў, но ахвяры відавочна ёсць. Нікому, канешне, гэта не хацелася бы, не спадабаецца, калі такое адбудзецца ў Беларусі. Вось, і тут зноўку гэта ўсё падказвае, што трэба шукаць усё ж таки такую сітуацыю, пры якой не трэба спадзявацца ні на знешняе ўмешальніцтва, ні на нейкае вызвольнае войска. Бо гэта не ёсць эфектыўным. Чаму так? Можна потым размаўляць больш падрабязна. І у нас цяпер такая сітуацыя, калі можна выкарыстоўваць дыпламатычныя палітычныя меры дзеля таго, каб дасягнуць нашых мэтаў. Дэмакратызацыя, спыненне рэпрэсіяў і таму падобнае, лібералізацыя эканомікі. І тут зноўку вось Іран для нас вельмі добры матэрыял для вывучэння, каб зразумець нарэшце, што трэба шукаць не вызвольнае войска, а трэба шукаць
нейкія вось гэтыя палітычныя захады, трэба шукаць палітычных саюзнікаў і працаваць з імі. Ну і зноўку шукаць тых суб'ектаў, якія працуюць з нашымі саюзнікамі. Вось акурат таки з гэтай нагоды я думаю, что мы не будем адкладаць у доўгі яшчык. Да, дарэчы, адкажу каментатару, які нешта нечаста у нас тут бывае, чай каншы, лаканічнай цытатай Івана Краўцова, тройчы сакратара координацыйнай рады: буду як хачу. Все, астатняе будзе зразумела. Я да вас вось што, пытанне ад НРЛ. Так у нас сілавы сцэнар становіцца ўсё больш рэалістычным і непазбежным, а зусім нядаўна большасці тое падавалася нечым футурыстычным. Ну вось, а вы ўсё ж таки, я так разумею, не згодныя, вы застаецеся тым, хто лічыць сілавы сцэнар нечым футурыстычным. Ну, прыгадаем сітуацыю з рамана Ільфа і Петрова «Залатой телёнок». Вось гэты сюжэтик з Вароняй і Слабодкай. Калі ўсе баяліся пажару. Баяліся настолькі, што ўрэшце гэтая Варонья Слабодка загарэлася, падпаленая з розных канцоў. Вось мы можам так даскакацца да чагосьці такога. Калі мы сабе пераконваем, што гэта адзінае выйсце, толькі так мы здолеем дасягнуць нашых мэтаў. Ну, тады так, мы атрымаем. Уласна кажучы, чалавеку даецца па ягонай веры. Калі ён верыць, што толькі праз кроў там вялікія праблемы і цяжкасці, і ў гамаку і стоячы, ну тады, гэта ягоны выбар. Тут ужо нічога не зробіш. Хаця я не ведаю, наколькі можна паважаць такі выбар. Бо гэта самае простае. Так, узяць у рукі дубец і пайсці махаць ім, пакуль не праляціць які-небудзь дрон у табе, і, уласна кажучы, ні ад табе, ні ад дубца нічога не застанецца. Вось у нас пакуль ёсць магчымасць пазбегнуць гэтага. Вось ёсць магчымасць пазбегнуць удараў па аб'ектах вайсковых, па аб'ектах прамысловых, як тое адбываецца ў Іране, захаваць нашу эканоміку. Там пасля Лукашэнкі, конечно, мала што застанецца захоўваць, но тым не менш, хаця б штосьці будзе. І вось дзеля гэтага зноўку трэба ў першую чаргу паверыць, што магчымы іншыя варыянты развіцця падзей. Вось калі мы, забяспечыўшы сабе не зброяй, а ў першую чаргу падтрымкай палітыкаў, міжнародных інстытутаў, мы прыходзім, можа не асабіста, можа зноўку у асобе гэтых партнераў нашых, прыходзім за стол перамоваў, дзе вырашаецца пытанне Украіны. І мы бачым, вось калі ў 22-м годзе там упершыню мы падымалі гэтае пытанне, што трэба ж не разглядаць паасобку пытанне Украіны і пытанне Беларусі, бо абедзве краіны проста жыццёва неабходны для Еўропы, ось як элемент стабільнасці і бяспекі ў рэгіёне. І нельга гэта аддаваць Расіі, бо тады прыгадаем выступленне вялікага стосу расійскіх кіраўнікоў, там пачынаючы ад Пуціна, Медведзева, Суркова, Дугіна і гэтак далей, што ў Расіі няма межаў. І вось з апошніх, можа, якраз Сурков з год таму казаў у інтэрв'ю аднаму з заходніх рэсурсаў еўрапейскіх, што Расію можа спыніць толькі Бог. Вось Расія будзе ўвесь час распаўзацца, будзе агрэсіўную палітыку праводзіць. Дзеля таго, каб гэта не закранала Еўропу, Украіна і Беларусь мусяць быць з Еўропай. Вось у 22-м годзе гэтая простая ідэя, там, паглядзі на мапу палітычную, убачыш, што Беларусь гэта пагроза, гэта вось той кінжал, які нацэлены ў сэрца Еўропы тэрытарыяльна. Ось давялося вельмі шмат працаваць, шмат каму з палітыкаў беларускіх, дзеля таго, каб данесці гэту ідэю. Цяпер, дзякуй Богу, яна засела ў галовах еўрапейцаў, што Беларусь гэта такі ж элемент бяспекі, неадымальны, як і Украіна. І ёсць шанец, што еўрапейцы на перамовах будуць прадстаўляць нас. Зноўку памятаем 1921 год, перамовы ў Рызе, беларусаў там ніхто не прадстаўляў. Власна кажучы, за беларускую дэлегацыю, па-першае, там не было Беларускай Народнай Рэспублікі, па-другое, там, власна кажучы, БССР.
толькі побач пастаяла. І ў выніку вось тэрыторыя Беларусі была падзелена на дзве часткі. І каб такога не было цяпер, вось у нас ёсць каму за нас выступіць, еўрапейскія краіны. І гэтыя еўрапейскія краіны могуць казаць за гэтым сталом перамоваў, што так, вы пакідаеце ў спакою Украіну, але і пакідаеце ў спакою Беларусі. І вось тады нам не патрэбныя ніякія узброеныя сілы, ніякія там вызвольныя войскі, ніякія войскі ўварвання, нічога. Зноўку гістарычная паралель 1989-1991. Заўжды запытваю, колькі атрадаў вызвольных, там, не ведаю, казакаў давялося выкарыстоўваць дзеля таго, каб адбыўся пераход паміж дыктатурай камуністычнай і дэмакратыяй у Польшчы. Ці колькі дывізіяў вызвольнага войска штурмавалі Берлінскі мур у лістападзе 89-го года. Зноўку, колькі войскаў удзельнічала ў вызваленні Чэхаславаччыны у тым жа 89-м годзе. Ось калі мы адкажам на гэтае пытанне, мы сабе пачнем прыблізна уяўляць, а што можна зрабіць з будучыняй Беларусі, каб не было пакутліва балюча. І вось мы бачым, што выбій з-пад зэдліку лукашысцкага рэжыму вось гэтую падпорку ў выглядзе Расіі, і, уласна кажучы, гэты зэдлік павісне ў паветры, ну, хутчэй за ўсё не павісне, абрынецца. І вось калі гэта адбудзецца, то тады не трэба ніякай сілы, ніякага гвалту. Адзінае, што, ну так, могуць узнікнуць атрады, якія там, сілы, якія будуць казаць, што не, мы ўсё ж такі хацім паваяваць, мы ўсё ж такі хацім даказаць, што менавіта мы маем права на ўладу, бо у нас вось такія вось вінтарэзы адраслі. І, уласна кажучы, супраць іх нават не войска, там, скажем, зноўку, тая ж паліцыя. Вось паліцыю, яшчэ раз паўтаруся тое, што я казаў у мінулы раз, паліцыю выкарыстоўваць і вырошчваць было б варта. Ну, зноўку, не забываць і пра тыя кадры, якія знаходзяцца ў Беларусі, бо па сваім досведзе абшчэння з гэтымі органамі я бачыў, што там людзі ёсць нармалёвыя, прафесійныя, якія цалкам з радасцю падтрымаюць новы рэжым палітычны, новую ўладу. Так што вось пры такой сітуацыі, вось да гэтага нам трэба імкнуцца, а не ўтвараць атрады. Бо як толькі мы ўтвараем атрады, мы ўсё. Для нас галоўнае гэта працэс вайны. А калі гэта галоўнае, гэта зацягваецца на дзесяцігоддзі. І гэтаму таксама вельмі шмат прыкладаў у гісторыі ёсць. Спадар Евген, ось мы ўсё ж таки робім нейкія там высновы, ці там, скажем, прыходзім да высноў і беларускую тэму з нашага беларускага глобуса, там, скажем, глядзім на ўсё на прыкладзе Ірана. У той же час, вось, напрыклад, Джон Доу пишет: нужно не путать авторитарный личный режим, как в Беларуси или Венесуэле, с тоталитарным религиозным. Иран не имеет ничего общего с Беларусью. И я до того, что пэўныя высновы ваши абсолютно бясспрэчныя. Але ці можем мы нейкія высновы рабіць і перакладаць іх на Беларусь, беручы за аснову тое, што адбываецца ў тым же самым Іране? Вось калі гэта ўсё ж таки рэлігійны таталітарызм. Якая самая вялікая памылка амерыканцаў была ў Афганістане, чаму яны там увогуле прайгралі? Яны успрымалі Афганістан праз прызму паэзіі Кіплінга, што захад ёсць захад, усход ёсць усход. Яны далей не прачыталі зноўку гэтую баляду пра ўсход і захад. Там ідэя зусім іншая, процілеглая, няма ні захаду, ні ўсходу, людзі ўсе аднолькавыя. І вось калі пачытаць аналітыку, ну я маю на ўвазе аналітыку там не тых, хто друкуецца у вядучых інфармацыйных рэсурсах, і зноўку не аналітыку вайскоўцаў, аналітыку тых, хто займаецца акадэмічнай навукай, хто аналізуе грамадствы, у тым ліку не еўрапейскія грамадствы, і там можна знайсці лёгка вось гэтую думку, што замест таго, каб падыходзіць да афганцаў як да дзіўных, невядомых усходніх людзей, для якіх зноўку рэлігія адыгрывае істотную ролю ў жыцці, плюс вось гэтыя клянавыя
арганізацыі, клянавыя сувязі, плямёны і гэтак далей. Гэта, безумоўна, ўсё ёсць. Але ёсць і іншае. Ёсць тое, што афганцы такія ж людзі, як усе астатнія. Яны хочуць спакойнага, бяспечнага, камфортнага жыцця. Яны хочуць працаваць і зарабляць. І, уласна кажучы, яны хочуць у тым ліку і прымаць удзел у палітычным жыцці. То бок, замест таго, каб прапаноўваць вось гэтую сістэму, якая быццам бы аснавана на мясцовых, не ведаю, асаблівасцях, традыцыях, тое, што Эдвард Саед у сваёй кнізе назваў арыенталізмам. Вось як еўрапейцы уявілі сабе гэты ўсход, так справа тонкая. Вось так яны і падыходзяць. Замест таго, каб падысці да гэтых людзей з таго ж Афганістану і іншых нееўрапейскіх краін, як да сябе. Бо розніцы няма. І жаданні адны і тыя ж. І тады, вось, калі б яны развівалі дэмакратычныя інстытуты, а не развівалі быццам бы традыцыйную карупцыю, калі проста валізкамі вазілі даляры ў той жа Дубай, на чым Дубай падняўся з Афганістану, вось тое, што амерыканцы туды укидывали, это ўсё там не заставалася, а ішло у персідскую затоку. І будаваліся гэтыя цудоўныя гарады-казкі, на якія цяпер іранскія дроны ляцяць. І вось калі паставіліся як да людзей, якія хочуць дэмакратыі, тады б, я думаю, вынік быў бы іншым, хаця б крыху. Зноўку Іран, калі мы бярем, так там зусім іншыя людзі, абсалютна, яны ж усе рэлігійныя фанатыкі. Яны ўжо 40 год жывуць пры гэтых аятолах. Калі паглядзець сацыялагічныя даследаванні іранскага грамадства, мы там са здзіўленнем пабачым, што прыблізна траціна асацыююць сабе з шыізмам. Шыізм плыне ў ісламе, адна з дзвюх асноўных плыняў у ісламе, сунізм і шыізм. Вось у Іране гэта шыіты ў асноўным. Вось з імі асацыюецца вельмі мала, траціна насельніцтва. А астатнія, там у тым ліку і агностыкаў вельмі шмат прысутнічае, даволі значны адсотак менавіта атэістаў. Ці, скажем, людзей, якія вераць у свайго уяўнага Бога. Вось у Бога у такім выглядзе, як яны сабе уяўляюць. Там не Яхве, не Егова, не Аллах, а свой. Я думаю, у свеце вельмі шмат людзей, якія менавіта такое маюць уяўленне пра свет, і не толькі пра свет. І зноўку я сустракаў даследаванні, колькі людзей наведваюць мечеты. Мечеты наведваюць каля 2% насельніцтва Ірану. Па сацыялагічных даследаваннях гэта прыблізна 2016 год. Трэба паглядзець, можа, больш свежыя ёсць гэтыя самыя дадзеныя. Калі браць сярэдзіну 2010-х, вось прыблізна такі вынік. Не думаю, што ён усур'ёз змяніўся. Увогуле, у нас даволі такое, дзіўнаватае ўяўленне пра ісламскія краіны, бо калі ты сустракаешся з мусульманамі, ты бачыш, што яны зусім не такія фанатыкі. Я памятаю, калі выкладаў у універсітэце, былі ў мяне студэнты з краінаў Цэнтральнай Азіі у тым ліку. І калі я казаў, што, слухайце, гэта ж база, уласна кажучы, ісламу, там, шарыят, Коран, сунна, ўсё такое, яны кажуць, мы са свецкіх краін, мы не ведаем гэтага нічога. А мы ўсё уяўляем, што там усе гэтыя фанаты, усе жанчыны захутаныя ў буркі. Не, такога няма. І калі мы падыходзім да Ірану як да чагосьці абсалютна непадобнага да нас, мы вельмі моцна памыляемся. Усе людзі аднолькавыя, усім хочацца жыць, і хочацца жыць добра. І зноўку усе па-рознаму разумеюць, як гэта жыць добра. Хтосьці хоча, каб дзяржава ўтварыла такую сістэму, пры якой ён можа працаваць і зарабляць, а іншы хоча, што не, давайце-ка я зраблю лепш сістэму, калі дзяржава будзе мяне ўсім забяспечваць, так? А калі не забяспечыць, я там буду крычаць на кожным куце, што вось мяне не забяспечылі, геть гэтую дзяржаву. А іншыя вырашаць, што дзяржава цудоўны інструмент, каб даіць гэтую кармавую базу. І гэта зноўку прыводзіць у любым рэгіёне, у любой краіне да розных вынікаў, дакладней, да аднолькавых вынікаў. Недзе ўсё ж такі ўсталёўваецца дэмакратыя.
і гэта ўваходзіць ужо ў культуру. Не будзем выкарыстоўваць слова менталітэт, не зусім зразумелы і вельмі такі, я б казаў, заганны. Но культура, яна вельмі шмат уплывае на арганізацыю жыцця, у тым ліку палітычнага. І вось фармуецца культура, якая ўжо аўтаматычна аднаўляе гэта ўсё. Інстытуты дэмакратычныя. Ёсць культура, калі, власна кажучы, вось рэжым таталітарны, дарэчы, персаналісцкі рэжым, гэта не антонім таталітарнаму рэжыму. Вельмі шмат таталітарных персаналісцкіх рэжымаў. Больш за тое, беларускі рэжым вельмі актыўна ідзе да таталітарнага, і тут ужо я б казаў, што таталітаршчына ў нас квітнее. Гэта калі ўжо дзяржава лезе не толькі ў палітычную сферу, яна лезе ва ўсе сферы жыцця і прэтэндуе на тое, што няма канкурэнцыі нідзе. Калі вы паглядзіце на статыстыку забароны неўрадавых арганізацый, у вас будзе поўная падстава казаць, што ў Беларусі таталітарная сістэма. Бо нічога па-за дзяржавай, нічога акрамя дзяржавы, нічога супраць дзяржавы. Вось гэта тая формула, якая дадзена яшчэ таварышам Муссаліні ў свой час, і яна цудоўна адпавядае той канцэпцыі, якая цяпер ажыццяўляецца ў Беларусі. Зноўку, чым мы адрозніваемся ад Ірану у такім выпадку? Там таксама, вось не ведаю, ці ёсць у нас час на гэта, Алі Хаменеі, нябожчык, былы верхоўны лідар Ірану. Калі ў 89-м годзе ён прыйшоў да ўлады, былі прагнозы, ведаеце, ён жа ніхто. Вось ён ніхто, ён і вось гэты тытул аяталлы атрымаў даволі позна, ёсць дагэтуль ёсць вялікія сумненні, наколькі ён, скажем, адпавядае тым запросам, якія вось ставяцца да гэтага тытулу. Гэтак жа сама ягоны сын, які цяпер абраны верхоўным лідарам. Там яны ўсе цяпер коцікі Шрёдзінгера, невядома, ці жывы ён, кажуць, ён паранены падчас аднаго з удараў. Вось, но галоўнае, што вось гэты Алі Хаменеі, аяталла Хаменеі сапраўды быў харызматычны лідар, ён быў тэарэтык, а Хаменеі ён не харызматычны, ён не тэарэтык, но ён здолеў пабудаваць такую сістэму сваёй улады, вось якая трымаецца дагэтуль нават пад ракетнымі і бомбавымі ударамі амерыканцаў і ізраільцянаў. Такім чынам, там таксама вось гэты персаналісцкі таталітарны рэжым, фактычна. Можа, нават у меншай ступені таталітарны, чым у Беларусі. Там хаця б была хоць нейкая дэмакратыя з выбарамі прэзідэнта. Конечно, прэзідэнт быў вельмі ухвалены усімі гэтымі юрыдычнымі інстытутамі ісламскага Ірану, но тым не менш людзям даваўся выбар. Там можна было прагаласаваць за рэфарматара, а не за вось гэтага, скажем так, радыкальнага традыцыяналіста. Такім чынам, вось калі браць Іран і браць Беларусь, вось лепш усё ж такі зыходзіць з таго, што гэта падобныя з'явы. І што тое, што адбываецца ў адной краіне, можна экстрапаляваць, напрыклад, іншай краіны, другой. І тое, што адбываецца там, можа адбыцца ў нас. І вось з гэтага, зыходзячы зноўку, мы можам глядзець, якія стратэгіі эфектыўны для нас, а якія стратэгіі неэфектыўны. Але калі вось глядзець, давайте паглядзім на тое, што адбываецца в Іране, вачыма, паспрабуем прынамсі лукашэнкаўскага рэжыма. Ці тое, што адбываецца, як дзейнічае Трамп і войскі ЗША і Ізраіля, не падстава Лукашэнку задумацца, што час перабегаць, скажем так, з-пад крыла Пуціна пад крыло Трампа? Што ён можа прапанаваць пад гэты перабег? Вось Лукашенко канкрэтна. Ён вызваляе палітвязняў, так? У нас сакавік, меркавана на наступным тыдні будзе чарговае вызваленне. Бо так, калі заканамернасць прасачыць, раз на 3 месяцы гэта адбываецца. З улікам таго, што ўжо аб'яўлена, што 18-го у Вільні будзе Кол, спецпрадстаўнік Трампа па Беларусі, а 19-го ён будзе ў Мінску, то
Конечно, так. Значит, вось гэтая закономерность, раз на 3 месяцы выходзіць партыя, прычым, ну, зноўку, хутчэй за ўсё з дэпартацыі, то бок не вызвалення, а здзейснення новага злачынства, калі чалавек гвалтоўна пазбаўляецца радзімы. Ну, зноўку там трэба будзе глядзець, каго адпусціць. Калі кагосьці знакавага, то можа і не пакінуць у краіне. І зноўку, калі вось глядзець на гэтыя высілкі Лукашэнкі, тут ёсць адна праблема з ягоным меркаваным вось гэтым перабегам на захад. Мала таго, што Лукашенко нічога захаду не можа прапанаваць, бо зноўку ён не здолеў пабудаваць эфектыўную эканоміку, ён не здолеў, скажем так, выклікаць сімпатыю грамадства. 20-й год, прыгадаем, пра сімпатыі нічога нельга казаць. Зноўку тыя людзі, хто прыязджае з Беларусі, ці хто піша з Беларусі, яны кажуць, што нічога не змянілася, ніякіх сімпатыяў да рэжыму не з'явілася, то бок рэжыму зноў давядзецца вялікі рэсурс выкарыстоўваць для задушэння пратэстаў, нават калі там ён з захадам будзе саюзнікам. Зноўку захад наўрад ці пажадае цярпець такі рэжым у сабе пад бокам і чуць увесь час вось гэтыя кпіны і папрокі, а што гэта вы свайго сукінага сына прыгрэлі, а астатнім нейкія прэтэнзіі выкотваеце. І зноўку тыя ж еўрапейскія палітыкі, вось судзячы па іхніх заявах, яны кажуць, што не, рэпрэсіі мусяць змяніцца, спыніцца цалкам, то бок прыбіраем элемент страху, гэта ўсё дадаем да незадаволенасць грамадства, атрымліваем масавыя пратэсты. Як захад мусіць на гэта рэагаваць, даваць увальваць, як Расія увальвала ў яго вялікія грошы, каб Лукашенко просто пакупаў лаяльнасць грамадства. Наўрад ці на гэта нехта пойдзе, бо ўзнікнуць пытанне ад сваіх грамадстваў, а куды нашыя грошы дзяваеце. Так што у Лукашэнкі шляху асаблівага на захад няма. Плюс ягоная карціна свету, што цэнтр універсуму Москва, ён вельмі хацеў бы быць у гэтым цэнтры, бо Беларусь яму заўжды была малая. Ідэя, што ён хоча заняць вось гэты маскоўскі пасад, гэта яшчэ з 90-х гадоў, памятаем, была папулярнай. Так што для яго усе перспектывы там, на ўсходзе, у Москве. На захадзе яго нічога добрага не чакае. Толькі працяг тых праблемаў без падтрымкі Расіі. І ён ведае, што ён гэтыя праблемы, ну, ён ім не дасць рацыю проста. Трэба будзе валіць куды-небудзь, а шарык маленькі нікуды асабліва і не зваліш. Вось яшчэ гэта павыбіваюць саюзнікаў там. Мінус Венесуэла, мінус Іран, потым мінус Куба, мінус Нікарагуа. Ну, Кітай, ды таксама так сабе ехаць у Кітай. Там усё моцна залежыць ад мясцовых настрояў. Так што для Лукашэнкі вось трымацца Москвы. Тым больш, што зноўку пачытаеце настроі, якія пануюць вось сярод патрыятычна, скажем так, арыентаваных людзей у Расіі і групаў патрыятычна арыентаваных. Яны ж там, ох, як радуюцца, што о, зараз разаб'ем Амерыку. Прычым не Іран разаб'е, мы разаб'ем. Там уже пишут, что мы перамагаем, мы нанесли удары. И афіцыйна Россия таксама не адстае ад іх. Заява зараз падаецца, гэта амбасадар у Великой Британии заявіў на днях, что Россия з'яўляецца саюзнікам Ірану и падтрымлівае яе. Ну, плюс яшчэ інфармацыя про вывед дадзеныя, якія перадае Россия іранцам. Вось, Россия цалкам на баку Ірана. І Лукашенко таксама будзе і ёсць на баку Ірана. Так што тут наўрад ці штосьці зменіць яго, скажем так, геапалітычную арыентацыю. У тым ліку і удары па Іране. Ён будзе трымацца да апошняга Расіі, як і Расія будзе трымацца да апошняга сабе. Ну что ж, дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Ну вось знайшлі мы нават і сучасныя падзеі ў Іране, як
перакласці, так бы мовіць, на Беларусь, паглядзець, як это можа уплываць, як это можа быць, калі раптам і такія ж падзеі, скажем, будуць у нашым рэгіёне. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі быў Евген Красулін, гісторык і палітычны аглядальнік. Нагадываю ўсім подписываться на YouTube канал Еўрарадыё, ставьте свае падабаечкі, націскайце на звонок і расширвайце, калі для вас гэта бяспечна. Ну і у вас ёсць магчымасць падтрымаць працу нашай рэдакцыі праз афармленне падаткаў, праз ПІТ 1,5% можете пералічыць на нашу падтрымку. Я яшчэ раз дзякую, да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве вечна.